Пад шоргат кропель дажджавых ён з тэлефоннай будкі бачыў, як па галінах верхавых зялёны вецер прухка скача. Ён наглядаў, ён не спяшаў, нішто пагляд не абражала. Як бы лячылася душа, яе як быццам суцяшала, што вецер згоды не пытаў, шалеў над горадам і ніцы, ужо па вулках шкуматаў плашчы, кашулі і спадніцы. І ў гэтай будцы пад дажджом, у нейкай роспачы вялікай, сябе за даўнім рубяжом убачыў ён. І не паклікаў, не мог, а мо не захацеў, не абазваўся нейкім знакам, а той у дзіўнай віднаце ці то ўсміхаўся, ці то плакаў. І ў гэтым горадзе чужым, які ягоным быў калісьці, ішлі інакшыя дажджы, іначай трапятала лісце. Пад шоргат кропель дажджавых ён з тэлефоннай будкі бачыў, як па галінах верхавых зялёны вецер прухка скача. Ён наглядаў, ён не спяшаў, нішто пагляд не абражала. Як бы лячылася душа, яе як быццам суцяшала, што вецер згоды не пытаў, шалеў над горадам і ніцы, ужо па вулках шкуматаў плашчы, кашулі і спадніцы. І ў гэтай будцы пад дажджом, у нейкай роспачы вялікай, сябе за даўнім рубяжом убачыў ён. І не паклікаў, не мог, а мо не захацеў, не абазваўся нейкім знакам, а той у дзіўнай віднаце ці то ўсміхаўся, ці то плакаў. І ў гэтым горадзе чужым, які ягоным быў калісьці, ішлі інакшыя дажджы, іначай трапятала лісце.